Ой, прыгожа я атрымалася на гэтай фатаграфіі. Як добра было ўлетку адпачываць з сябрамі. Прывітанне, Яночка. О, добры вечар, дзяўчынкі, хлопчыкі. Ух ты! Ха, якое цудоўнае фота атрымалася! Ты. Ага. Ой, і як я добра выглядаю! О, сапраўдны прафесар! Мне таксама вельмі падабаецца. А гэту фатаграфію зрабіў Топа на свой тэлефон. І што з таго? Ведаеш, было б здорава, калі б у мяне з'явіўся новы тэлефон. Усе сябры паказваюць, які ў іх класныя тэлефоны. Я так мару, каб мой тэлефон быў самым-самым. Навошта табе самы-самы тэлефон, Яночка? Па-першае, ён будзе прыгожы і модны. Па-другое, можна будзе ўвесь час глядзець відэа. Увогуле, калі ў мяне будзе новы тэлефон, я змагу ўсё бачыць і ведаць. Гэта, вядома, здорава, але раптам тады ты перастанеш з намі гуляць. Будзеш увесь час са сваім тэлефонам. Ты што такое кажаш, Буслік? Я сваіх сяброў не кіну, заўсёды буду з вамі гуляць І чытаць кніжкі. і чытаць кніжкі. Добры вечар, мае гудзелкі-глядзелкі. Прывітанне, Буслік, прывітанне, Яночка. Добры вечар, Надзейка чарадзейка. Прывітанне. А я прыйшла да вас з добрымі навінамі. Ой, люблю добрыя навіны. Раскажы, раскажы хутчэй. Я вырашыла, што даўно не рабіла падарункаў сваім гудзелкам-глядзелкам. Буслік, Яночка, я хачу падарыць вам тое, пра што вы даўно марылі. Неверагодна! Гэта кніга, якую я так даўно хацела атрымаць. Дзякуй, Надзейка. А гэта новы тэлефон. Нават не верыцца. Ой, дзякуй, даражэнькая Надзейка, якое шчасце! Трохі чараўніцтва і ўсё. Які ж ён прыгожы мой. Ай, тэлефончык, з ім я магу гуляць, рабіць цудоўныя фатаграфіі і размаўляць з кім захачу. Я таксама вельмі рада. Так даўно марыў гэту кніжку пагартаць. Так, я зараз хуценька разбяруся, як тэлефончык працуе, а потым пабягу і пакажу яго ўсім сябрам. Чакайце. Яна, можа, ўжо заўтра? Не, я хачу сёння. А я думаў, мы маю кніжку разам пачытаем. Буслічак, баюся, Яна не будзе чытаць твою новую кніжку. Яна занятая сваім новым падарункам. О, але ж я наказала. Тады давай з табой пачытаем, Надзеечка. З задавальненнем, Буслічак. Так. Ой, тут такія малюнкі прыгожыя, і я сам магу яе прачытаць. Буслічак, я так рада, што табе падабаецца кніжка. Ой, ой, тэлефончык у мяне цудоўны. У ім столькі ўсяго. Яночка, а ты не хочаш з намі кніжку пагартаць? Ой, як усё хутка і такія колеры. З гэтым тэлефонам у мяне столькі новых магчымасцей. Яна, ты ўвесь час гаворыш пра свой тэлефон. А як жа гульні з сябрамі? Але, Надзейка, тэлефон робіць мяне шчаслівай. Мне так патрэбны. Ой, Буслічак, наша Яна быццам прымагніцілася да тэлефона. Ёй не да нас. Працягваем без яе гуляць. Буслік, а хочаш, я табе пачытаю? Ты глядзі на малюнкі, а я буду чытаць. Сябры, падкажыце, як мне мелодыю змяніць? Нешта не атрымліваецца. Буслічак, мы ж не чуем Яну, так? Мы занятыя сваімі справамі. Нічога не чуем. У нас кніжка, а ў яе новы сябар, тэлефон. Надзеечка, ты мяне чуеш? Я тут. На што націснуць, не разумею. Надзейка, цяпер давай я для цябе пачытаю. Хм. Вы гэта бачылі? Яны быццам мяне не чуюць. Ау! Я тут, побач з вамі. Яночка, Тэлефон табе быццам зачараваў. Ты перастала бачыць і чуць усё, што адбываецца побач. Так і атрымалася. Гэты тэлефон быццам чараваны. Яго з лап выпусціць немагчыма. Надзейка, дапамажы Яне адарвацца ад тэлефона. Гэта дапаможа. Яначка, адкладзі побач тэлефон і запомні, што я скажу. Сяброўства важнейшае за любую рэч. Разумею. Тэлефон, вядома, важная прылада, але ўсяго павінна быць у меру. І праўда, я не гуляла ні з Буслікам, не размаўляла з табой, Надзейка. Я зусім забылася на ўсё. Вось так лёгка узяла і забылася. Ой, прабач, Буслік. Гэта тэлефон маю увагу перацягнуў. Але ты мой лепшы сябар, і ты важней тэлефона. І ты, Надзеечка. Давайце ўспомнім, як гэта гуляць разам. А чаму б нам не зрабіць прыгожы фотаздымак? Сядайце бліжэй. Сядайце зараз. Вось, гатова. Як я рада, што мы зноў разам. Прапаную такой жа цудоўнай кампаніяй паглядзець мульцік. Якая добрая ідэя! Глядзім, сябры. Ой, у мяне ёсць ідэя. Сябры, давайце пабудуем горад з кубікаў. Давайце, давайце. Толькі гэта будзем рабіць ужо заўтра. А сёння час мыць тварыкі, чысціць зубкі ды адпраўляцца спаць. Чароўных сноў. І самых сяброўскіх. Дабранач, мае гудзелкі-глядзелкі мілыя. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.